Добрый день усім добрым людям. Бывает так, что ось такі маленькі каменьчык можа зрабіць такую вялікую трэшчыну у такім вялізным аўто. Было вельмі непрыемна, адразу было тут маленькі такі скольчык зусім. Я засвярліў, аддаў і ездзіў так паўгады, пакуль не стаў на сонца. І трэшчына гэта пабегла. Шкло каштуе каля $1000 у далёкім Кітаі. Прычым яшчэ гэта трэба прывезці. Але добра, што ёсць поўная казка. Калі застрахована аўто, яны звярнуліся вось да гэтай канторы, замена аўтамабільных шклоў, аўтошкло называецца, і шкло прыйшло. Я чакаў доўга, паўгады, і зараз паеду яго мяняць. Шкло незвычайнае, тут ёсць у нас, зразумела, праекцыя, таму гэта шкло больш такое дарагое і не так распаўсюджана, як іншыя. Вось так выглядае парадны ўваход нам туды. Гэта неабыякая арганізацыя, кантора, таму што калі паглядзець на іхнія сертыфікаты, вы ж паглядзіце, колькі ўсякіх прыгожых і дастойных рознымі надпісамі, сведчачых аб тым, што яны могуць ставіць на розныя машыны, на розныя аўто, як дарагія, так і танныя. Калі паглядзець, тут амаль усе аўто ёсць. І балты, і акуры, і альфа-ромео, усім не шчасціць, усе ездзяць. Вы ж паглядзіце, колькі усілякіх стаяць, чакаюць сваіх гаспадароў. Вось яны, увесь аўтапрам. І гэтых шкло тут тысячы. Гэта хутчэй за ўсё новыя, да, новыя чакаюць установак сваіх. З розных краін прыходзяць, як маё, так арыгінальнае з Кітаю прыйшло. Недзе, мабыць, оно тут таксама захавана. Вось, сябры, гэта царства шкла. Пабітыя, і там іх шмат новых, розныя аўто, і дарагія, і танныя, усе трапляюць у розныя непрыемнасці. Вось так Мерседес выглядае. В интернете есть фарбованные, каляровые, так что там цікаві вам будзе. Вось, калі ласка, гэта здымак, як будзе шкло з праекцыі і без праекцыі. Звычайны трыплекс. Калі паставіць, то праекцыя будзе, бачыць, якая размазаная, абы як. А вось так будзе чётка глядзець, калі будзе шкло непасрэдна для праекцыі. Зняліся, вот тут былі ветравыя такія пляначкі пластыкавыя, і чалавек дабраўся ўжо да сюды. О, зараз і дворнікі здымуць, а ну а як жа ж. Добра, калі новае, мабыць, лягчэй адкручваецца. Вось так пакрысе шкло робіцца даступным. Здымаецца адно, другое, трэцяе. О, бачыце, як цікава. Каб яго можна было мець доступ да ўсяго. Майстар чётка ведае, гэта ўжо не першы ID4, і зразумела, што не апошні ID4. Б'юцца усе машыны. Усе. Што тут у вас цікавага? Прывады розныя. Нават, бачна, антыкор нанесёны нейкі. Вось так выглядае новае шкло, якое прыйшло з Кітаю. Ляжыць на адмысловым прыстасаванні, чакае свайго часу. Вось у яго усе дадзеныя на кітайскай мове. Прычым гэта арыгінальнае шкло. Прыгажусь якое. Працаўнікі, як мурашы, накінуліся на маё аўто, потым іншае аўто. Там маё шкло чакае, яго ўжо абязжырылі. Нехта здымае электроніку.
Вось так усярэдзіне. Тут ужо ўсё знялі. Ахова на сиденье. Чекаем далее шагов, кроков. Ось так літачкой потиху и режусь. Все, зараз у аўто можна просунуть руку и докрануться до руля. Хлопцы зрезали аккуратненько. Тут некий поролончик таки ляжить. Нешта такое цікавое, як монтажная пена. Супер. Нет, мы еще не накидываем. Хлопцы накинули шкло, каб праверыць праекцыю, як будзе паказваць. Але пакуль што, пакуль няма рознай аўтаматыкі, праекцыя не працуе. Подключили дождик к дождю, проверили, все, проекция працуе, дякую Богу. Вот шкло укинули, зафиксовали скотчем и збираю зараз усё. Вось пан Тимофей уже збирае нам усё. Дастаткова хутка. Что из цікавага, старое шкло усярэдзіне было покрыто нейкай такой пленкой цікавой. Мы набыли машину, эта пленка уже была. Магчыма, гэта антибликовая пленка, есть такое прапанова. Новое шкло. Без всяких трэшчын, сколаў. Все дзякуючы таму, што гэта было машина на каска застрахавана, і таму усе гэтыя выдаткі, амаль 7000 рублёў, гэта заплатила страховая компания. А гэта компания «Аўтошкло» нам яго усталявала. Усталявалі за 1,5 гадзіны, хутка, добра, надзейна. Зараз 3 дні трэба берагчы аўто, на бардзюры не заезжаць, на пад'ёмнікі не ставіцца і 3 дні не мыць аўто. Шкло мыць можна. Усім усяго найлепшага. Пакуль.